Альжбета Кеда. Солодкая водичка. Пацерка 3. Не пра гонар думала Анютка, калі ўпадабала гэтага немаладога ўжо хлопца. Упаў ён ёй у вока, запаў ён ёй у душу, такі сур'ёзны, сталы. Адзін раз запрасіў, другі, а пасля ўжо стаў пры ёй і не адыходзіў. Заняў, як у Шчунаве казалі, на ўсё гуляню. Да хаты праводзіць пайшоў. Калі падышлі да хаты Мікалайшынае, прытуліў, прыгарнуў. Далікатна, неяк нясмела, па галоўцы пагладзіў, а пацалаваць над не паспрабаваў. Ціха спытаў: «Я ж убачу цябе яшчэ, Анютка?» Што яна магла адказаць? Засмяялася шчасліва і выпырхнула з ягоных далікатных абдымкаў. Паляцела ў сваю бедную хатку, каб цэлую ночку наноў перажываць усё, што адбылося, кожнае слова перадумваць, кожны позірк прыгадваць. Былі сустрэчы, спатканні, ужо больш смелыя, ужо і пацалункі былі. Горача і млосна станавілася целу яе маладзенькаму. І калі праз паўгода заявіліся ў Мікалайшыну хату сваты, пагадзілася Анютка, пагадзілася Мікалайха. Ды чаму ж не пагадзіцца? Праўда, маці хацела, каб дачушка бліжэй была, каб за шчонаўца выйшла. Адна ж у яе донечка, адна і удава Мікалайха у хаце заставалася. Гэта ж во і радня была б побач, сваты. Ды не пойдзеш яна проці шчасця дачушкі адзінае.